Bardzo nam przyjemnie, Szanowni Państwo, że spotykamy się tutaj dzisiaj wszyscy razem, aby obchodzić jubileusz 220-lecia Adama Mickiewicza. Nasza dzisiejsza akcja literacka, teatralna, muzyczna przechodzi pod takim przewodnim hasłem "Łączy nas Mickiewicz". Mickiewicz jednaje. Takie wydarzenia jak dziś nam przychodzą do głowy wtedy, kiedy spotykamy się z naszymi partnerami białoruskimi i wspólnie wymyślamy coś, co by mogło zaangażować więcej osób niż zwykle. Мы лічым, што рэалізацыя гэтага праекта даць магчымасць яшчэ больш шырока папулярызаваць імя і творчасць Адама Міцкевіча. Ten tylko świadomie, kto cię stracił, dziś piękność twa w całej ozdobie, widzę i opisuję, bo tęsknę po tobie. Літва, ты як здароўе ў нас моя айчына, што варта ты ацэніць той належным чынам, хто цябе ўтраціў. Вось красу твою жывую зноў бачу і апісваю, бо скрозь сумую. Вось тыя дробязі, пра якія пісаў Міцкевіч, пра тое, што там на палачку закрытыя дзверы, альбо рэцэпт кавы са смятанай. Мяне гэта так ўзрушыла, таму што гэта толькі чалавек можа напісаць, які моцна любіць сваю краіну. Зразумела, там сюжэт, каханне, там гэта ўсіх зачэпіць, так, альбо там вайна, альбо там пагроза нейкая. А мяне менавіта вось гэтыя дробязі зачапілі. Старэйшая з жанчын пілі ўжо каву зранку, цяпер другі напітак мелі пры сняданку. Напітак, на які ніхто не гляне крыва. Гарачая з вяршкамі, свежым сыром, piwo. Rozkrzyżowana z włosem rozpuszonym blada, pędzi w las, podskakuje, przyklęka, upada i nie mogąc już powstać, kręci się po darni. Widać z jej ruchów, z jakiej strasznie jest męczarni. Chwyta się za pierś, szyję, za stopy, kolana. Skoczył Tadeusz, myśląc, że jest pomieszana. Тут і щака к щоце припала близько, а там і вусни. І при той криничці ніхто вже з їх не вспомнив об сутичці. От кривд былих нічого вже нібито не засталося. Все було забито. Mieliśmy bardzo dużo ciekawych rozmów tu w kuluarach i wszyscy wyrażali wielką radość z tego, że mogli stanąć przed mikrofonem i przeczytać ten kawałek. Każdy w języku, który zna i który kocha. I w ten sposób te osoby czują się częścią tego wydarzenia. Поправивши сукенку, волоси рукою, пройстися чітко Зосю шле уздовж покоя і пильно сочить збоку шведської дами воком, за кожним рухом вихованки, кожним кроком, муштрує гнівно кожну драбницю бачить. О, я няшчасная, гляді, што гэта значыць. Было ўсё гэта пры касцюшцы. Пан збіраўся за 3 май змагацца, шляхтаю звязаўся і канфедэратаў браць хацеў напрамак. Ды раптам уначы маскаль напаў на замак. А замка ўсе зракліся, бо ў шляхоцкім стане нялёгка класці грошы на яго ўтрыманне. W sadzie, na brzegu, niegdyś zarosłym pokrzywą, był maleńki ogródek, ścieżkami porżnięty, pełen bukietów trawy angielskiej i mięty. Тадeusz ад дзядоў сваіх не адрадзіўся. І пешшу мог хадзіць, і на коня садзіўся, тупы не быў, да ад вучобы ўзяў нямнога. Хоць дзядзька для яго не шкадаваў нічога, ён ахватней страляў ці шабляй забаўляўся, бо для вайсковай службы змалку рыхтаваўся. Калі хочаш нешта, каб змянілася ў лепшы бок, трэба пачынаць сябе. Размаўляць на мове, насіць строй, гатаваць стравы, спяваць песні. Вот і зараз і сёння прыйшла пачытаць на беларускай мове, бо Міцкевіч нарадзіўся у нашых мясцінах, так чаму б не пачытаць? По Україну я пря Головінсько румо, артевестові лепа ностабав з дідомо. Палітикай нуджуся, а калі з Варшавы прыходзіць ліст, дык манастырскія ў ім справы. Раз момант так стаяў, з прасцёртымі рукамі, і пакс казав їм, пакс вобіскум, мир між вами.
Nawet stary, stojący zegar kurantowy w drewnianej szafie poznał ówniście alkowy i z dziecinną radością pociągnął za sznurek, by stary Dąbrowskiego usłyszeć mazurek. Всегда приятно, когда есть возможность прикоснуться к творчеству этой выдающей личности, жизнь которого во многом была связана с Литвой. Это поэт, европейский поэт, мировой поэт, и не будем его делить как своего, не своего. Творчество самое главное. То, что он хотел сказать, и то, что живо по сей день, это главное. Ir verčia atsižvelgti kiekvieno pranašumo dėl amžiaus, ar kilmės, ar nuopelnų gausumo. Tvarkoj, sakydavo, namai ir tautos žydi, o netvarka visus į pražuvimą lydi. Мы сегодня читали кавалки з пана Тадеуша. У нас есть 3 пераклады. Яны могуць канкураваць між сабою, але разам з тым гэта здорава для культурнага дыялогу міжнароднага, гэта здорава для нашай сённяшняй культуры тут і цяпер. Паўзлі з мігценнем светлым залатыя смужкі, здзіры ў страсе і выглядалі быццам стужкі. Мой брат, пан Яцек, бацька Тадавушкаў, знаеш? Як дзівак, яго намераў не згадаеш, вандруе і не хоча да сваіх вяртацца, не хоча сыну нават, што жыве, прызнацца. Jako piękny wąż żmudzki, zwany Giwojtosem, chociaż daje się drzemać, leżąc między wrzosem. Як стане модною особа молодая, то над яе той хваліць, хто і не ўпадабае. Монах промармытаў молитву по латыни, мужчины выпили горелки, все посели и молчки жваво холодник литовский ели. 3 сучасныя дзяржавы, 3 народы, гэта Польшча, Літва і Беларусь, мы ёсць паўнавартаснымі спадчыннікамі творчасці спадчыны Адама Міцкевіча. І без яго мы не зразумеем нічога ні ў нашай гісторыі, ні ў нашым развіцці літаратурным, ні ў нашым крочанні да станаўлення нацыянальнай ментальнасці, нацыянальнай дзяржаўнасці, якія мы маем на сёння, якую мусім замацоўваць і развіваць. І ён даў натхнення для развіцця ўсёй літаратуры 19 стагоддзя, прынамсі беларускай літаратуры, да Купалы, да Владзіміра Дубоўкі, узвышэнцаў, якія, скажем так, што ні вобраз, што ні крок, яны вяртаюць у тыя часы, у часы Адама Міцкевіча. Хотел минуть я птах малых узлетов, минуть маланки, буры и грымоты, и только тенью пошукать погоды у тым баку, где дом, дзяцінства годы. Счастливый той, кто шэрую гадзінай присесці мог с сябрамі ля каміна, замкнуться от Европы амбарасаў, побегчы думкой до дзяцінства часаў і марыць, думаць пра сваю краіну. О, маці Польшча, для тваёй магілы расказваць пра цябе не хопіць сілы. Хто ж сёння ў нас настолькі лёгкакрылы, хто гэткае знайсці ўмее слова, што мармур роспачы прабіць гатова, што зніме з сэрца каменнае века, крыніцы вочы развяжа ў чалавека і зробіць, што сляза нанова пойдзе. Пакуль такога знойдзем, век